Выборы не за гарамі, апазіцыя ўжо распачала да іх актыўна рыхтавацца. Як дэмакратычныя кандыдаты плануюць бараніць Беларусь перад Крамлём? Што робяць беларусы, калі чуюць узгадкі пра кіраўніка дзяржавы? На гэтае пытанне сёння падчас прэсавай канферэнцыі адказвалі прадстаўнікі Беларускага нацыянальнага кангрэсу. Прапаную паслухаць аднаго з удзельнікаў сустрэчы экс-кандыдата на прэзідэнта Андрэя Санікава. Обороняет незалежность Беларуси, обороняя незалежность площадь. Площадь 2001 года, площадь 2006, 2011, 2017 год, 2018 год, когда люди на 25 соковика пошли в тюрьму под дубинками. А обороняют незалежность еще навіть до Путина. Потому что тут Дмитрий Бондаренко присутничає, який виходив під дубинки у 96-м году, 96-м, так, 98-м, коли были подписаны домовы, они перекрывали проспект. И это спрацовывало. Но тогда был Ельцин, зараз потребны больше рашучие деяния наши. Так вот, это мы обороняем. Ну, як можно называть гандль за подтримку режиму в Москве, у Кремлі, у Сочи, обороны незалежности? Это гандль. Это гандль, який дає дивиденды только криминальникам у владі. Это все. А у нас у студыі два іншых экс-кандыдата на прэзідэнцтва. Владимир Някляев, Мікола Статкевич, добрый вечер. Вечер добрый. Вось уже шмат хто завіў пра свае намеры ўдзелу ў прэзідэнцкіх выбарах. Напрыклад, старшыня таварыства беларускай мовы Алена Анісім у размове з Белсатам заявіла пра тое, што ідзе на выбары, таму што хоча бараніць Беларусі. Сёння вось таксама казалі пра гэта і вы. І спадар Мікола казаў, што менавіта зараз патрыятычныя сілы могуць ачоліць Беларусь. А скажыце, у 10-м годзе такой сітуацыі не назіралася? Ну, у 10-м годзе багата чаго не назіралася, у тым ліку не было такой драматычнай сітуацыі і ў незалежных мас-медыя. Таму я хочу пачаць нашу сённяшнюю сустрэчу са словаў падзякі і захаплення мужнасцю журналістаў Белсата, у тым ліку арганізатараў Хартыі 97, якія бароняць незалежнае беларускае інфармацыйнае поле, якія супрацьстаяць і Маскве, і спробам маніпуляцыі з боку рэжыма. Бо зараз, на жаль, сітуацыя драматычная. Мы бачым, як некалі аўтарытэтныя, незалежныя выданні проста робяцца рэтрансляторамі ў іншай форме пазіцыі рэжыма. Па сутнасці падпарадковваюцца камандам сваіх куратараў, калі пэўныя прозвішчы не называюцца, пэўным палітыкам на простага слова не даецца. Вот сёння вы паказвалі матэрыялы з прэсавай канферэнцыі. Вы далі нам магчымасць сказаць наўпрост. Хартыя 97 арганізавала гэтую сустрэчу. І от я са здзіўленнем заходжу в інтэрнэт на сайт Хартыі Свабоды, і там са спасылкай на Еўрарадыё абсалютна непраўдзівая інфармацыя. Что нібыта я, як кандыдат ад прэзідэнта ад Беларускага нацыянальнага кангрэсу, уже готовы там саступіць там некаму кандыдату ад правацэнтрысцкай кааліцыі за некай там судзімасці. Гэта свядомая маніпуляцыя. Я звяртаюся да кіраўніцтва Радыё Свабоды, мясцовай рэдакцыі беларускай, Еўрарадыё. Я разумею вашу сітуацыю, што трэба мець офіс, што заробкі трэба, атрымоўваць па беларускім маштабам і вам, і вашым супрацоўнікам зусім немалыя, але каб за гэта не трапіць у такую сітуацыю, якую трапіў Беляцкі з Федынічам і Комлікам. Я все разумею, але у вас іншая місія. І калі вы займаецеся ўжо свядомай маніпуляцыяй, незалежнай грамадскасцю, скарыстоўваючы свой папярэдні аўтарытэт, вашых папярэднікаў, якія дзесяцігоддзямі неслі слова свабоды ў Беларусь, тая да Рады Свабоду, то, калегі, вы несумленныя людзі. Я разумею, што у вас ёсць апраўданне. Кожны чалавек, якую б гадасць не рабіў, калі ідзе нам стукач стукае, ён знаходзіць сабе апраўданне. Зараз апраўданне знайсці лёгка. Мы тут дапамагаем Лукашэнку, бо ён гарант незалежнасці. Прыплылі. Вось. Цяпер я спадзяюся, што вы рэтранслюеце маю наўпроставую пазіцыю. Я самы аўтарытэтны зараз, у тым ліку дзякуючы вылучэнню ад БНК і тым, што калегі склалі
свае рэйтынгі ў некай ступені, свой аўтарытэт. Я зараз самы аўтарытэтны рэйтынгавы беларускі палітык апазіцыйны. І ўвогуле беларускі палітык. Нават уже зараз, без усякіх выбараў, калі заўтра выбары, без всякай раскруткі, я гатовы Лукашенко на сумленных выбарах выйграць гэтыя выбары. І я не збіраюся сваё права і канстытуцыйнае, і маральнае, і міжнароднае удзел у гэтых выбарах некаму аддаваць і просто так саступаць. І я, і тыя людзі, сотні тысяч, мо і больш мільён людзей, якія мне падтрымоўваюць, мы за гэтае права будзем змагацца. І яшчэ я звяртаюся да Лукашэнкі. Калі ты такі круты і такі адказны патрыёт з такім вялікім аўтарытэтам у беларускім грамадстве і так баішся за чамусьці крохкую нашу дзяржаву, 25 гадоў будавал, нешта крохкае пабудавал. Калі ты баішся за гэтую крохкасць і хочаш, каб все было стабільна, то давай, здымай сваю судзімасць, я не буду казаць, хто тут сапраўдны злачынца. І давай сустрэнемся на сумленных выбарах. Вот гэта маё пасланне до Лукашенко. Я спадзяюся, што Радыё Свабода і Еўрарадыё на гэты раз усё ж такі мае правыя словы перададуць. Але ж між тым, вось спадарства пра выбары казалі, і у тым ліку пра пагрозу з боку Масквы, і вашай мэтай вы назвалі, вось спадар Уладзімир назваў, спыніць вось гэты кулак так над Беларуссю. І між тым вы казалі, што ёсць у Беларусі два варыянты: альбо рэвалюцыя, альбо анексія. І Лукашенко бярэ апошняе. А можа ёсць нейкі іншы кампрамісны варыянт, ці не? Кампрамісу на сённяшні дзень няма. Гаворка на нашай прэсавай канферэнцыі якраз вялася перш за ўсё про эту пагрозу. Уже фоном ішло, хто там будзе кандыдат, як яно, значыць, все это будзе выбудоўвацца. Але вось цікавасць чаму-то праяўляецца не да лёсаносных пытанняў, застанемся мы як краіна, як дзяржава, а вось да таго, хто каго тут абдурыць, яшчэ да таго, як пачынаецца нейкі сур'ёзны працэс. Па сутнасці, Беларусь ужо сёння прадаецца з малатка. 3 дні Сочы і перад тым 2 дні у Крымлі. У мяне нават няма часу затраціць вот на катанне на каньках і лыжах. Ішла размова толькі пра адно: пра здачу Беларусі пад Маскву. І таму маўчаць, правда? Таму маўчаць. І больш і ніякіх сум. Усе баюны, як з дзяржаўных СМІ, так і з баюны вось, ну, з таго асяродка, які можна прылічыць да незалежнасці, яны так вот супакойваць стараюць супакоіць. Да нічого не будзе. А калі будзе, дык у нас же на шляху вось пазбаўлення ад вот этой, значыць, небяспекі ёсць така вот кіраўнік краіны, адзіны гарант. Слухайце, рэальная абсалютна пагроза. Мы гэта ведаем і пра гэта ўвесь час заяўляем. Рэальная пагроза, якую сустракае кіраўнік краіны, вось гэты сам так званы гарант незалежнасці, лежачы пад грузам той палітыкі, якую ён праводзіў усе свае гады, якія знаходзіўся пры ўладзе. І мы шукаем варыянты, безумоўна, шукаем варыянты, як гэтага пазбегнуць. І калі нам кажуць, што вось вы спрабавалі там і ў 10-м годзе гэта зрабіць, а там нехта яшчэ і раней, дык чаму вы хочаце паўтарыць гэта? Мы не хочам паўтараць ніякага пабоішча. Мы кажам, дайце нам роўныя умовы на гэтых выбарах, і ўсё, ніякіх пабоішчаў не трэба. А для чаго нам трэба роўныя умовы? Таксама наўпрост скажам, каб адсунуць ад улады цяперашні палітычны рэжым, які і стварыў умовы для анексіі Беларусі. Вось і ўсё. Толькі зварот да грамадскасці, толькі інфармацыя пра рэальны стан рэчаў і актывізацыя палітычнай актыўнасці падштурхнула нас да ўдзелу ўвогуле ў гэтых выбараў. Разумееце, інакш бы, можа, мы у іх і не бралі удзел. Калі мы гэта не зробім, не выканаем місію дэмакратычных сіл Беларусі, то нас, пра што я ўжо казаў на канферэнцыі, эту сонную, якая сёння інертна глядзіць на тое, як адбываецца паўзучая анексія Беларусь, як мушку возьмуць сонную, кінуць у эту гранёную шклянку з саюзных рэспублік ці аўтаномных, это ўжо цяпер будзе, закаркуюць накраўкай імперскай і паставяць дзе-небудзь у музеі. І тады мы зноў будзем чакаць, можа, стагоддзі, пакуль зменіцца нейкая сітуацыя ў Расіі, якая нам дасць яшчэ адну возможнасць здабыць тую самую незалежнасць.
надеяй на то, что там Россия обвалится, что мы зноў неяк як падарунак усё это атрымаем. У мяне няма, потому что я не бачу ніякіх аб'ектыўных прычын для того, каб России в ближайшем часе не стала. Ды я і не хочу, каб яе не стала. Уже нам наканавана жыць побач, але мы павінны ім давесці, што мы у сэнсе народа, у сэнсе дзяржавы роўня, а не нейкія там меншыя браты, з якімі можна гуляцца як з дзецьмі. Ну, тому і даводзіце. І вось спадар Мікола Статкевич сказаў, што ён самы рэйтынгавы апазіцыйны палітык, а мы вось выйшлі на вуліцы Менску і запыталіся, што вы думаеце пра апазіцыйных лідараў? Хто канкрэтна для вас такім лідарам з'яўляецца і чаго ад іх чакаеце? Жыхары сталіцы нам адкажуць. Давайте паслухаем. Я считаю, что лидером оппозиции был и остается для меня, не знаю, как для других, Зенон Станиславович Поздняк. Я его всегда поддерживал с первых дней. И по сей день его поддерживаю, его команду. Больше никого. У нас оппозиционных лидеров. Да, блин, постоянно на слуху кто-то, но вот так вот, ну не скажу. Я ничего не жду в нынешней ситуации от оппозиции, несмотря на то, что там есть интересные люди. Вот, тот же Статкевич. Не знаю, ни фамилии, ни то самое, а что можно ждать? У нас сильная государственная власть, поэтому я думаю, что вряд ли что-то может быть другое. Я знаю только Короткевич, Никляева и слышал. Миренкевича, Санникова, ну это так вот, просто что-то слышал в новостях. Очень сложный вопрос, потому что как таковых я никого не знаю. У 2015 годзе вы сказалі, што выбары былі ганебныя, вось кандыдаты былі на падтанцоўках. У гэтым годзе вы бярэце ініцыятыву ў свае рукі. А што вы скажаце сваім крытыкам, калі яны скажуць, вы ж таксама падтанцоўваеце? У 2010 годзе кто-нибудь сказал, что была потанцовка? Вот отказ на ваше пытанне. Калі б не было досвіду 15 года, зноў жа, калі мы не бралі удзел у выбарах, спадзяючыся на тое, што дэмакратычная апазіцыя узважыць рэальную сітуацыю і не стане рабіць тое, што яны зрабілі. Мы б таксама яшчэ доўга думалі, ці значыць, брацца за тое, што мы ўзяліся. Але і досвід 10 года, і досвід 15 года. А самае галоўнае, рэзкая змена сітуацыі. Разумееце, яна з такой плывучай, цякучай. Чаму гэтыя людзі вот кажуць так інертна пра апазіцыю, нікога не ведаюць? Таму што інфармацыі, вот прыехаў, вот ён заўтра, калі ён будзе там да народа пятніцу, я вам клянуся, што ён нічога не скажа рэальнага пра тое, што ёсць насамрэч. І гэтыя людзі так і будуць вот стаяць на вуліцах і казаць, нічога не ведаем. Нічога не ведаем. Так нельга, у такой ситуации нельга, ну просто это немагчыма ўжо трываць. І яшчэ раз скажу, вельмі сур'ёзная ситуация. І калі б, я сказал таксама сёння, дзеля таго, каб супрацьстаяць гэтай небяспецы, я гатовы яднацца з кім заўгодна. Скажем, у нас з Хартай доўгі час былі вельмі напружаныя адносіны. З Санніка у мяне апошняя прэсавая канферэнцыя сумесная была 8 гадоў таму. І наші адносіны далейшыя. Я асабіста памятаю гэтую прэсавую канферэнцыю. Вот, ну вот, але я зноў кажу, што калі ты займаешся палітыкай і твае мэты датычаць лёс Украіны, у якой ты жывеш, ты павінен пераступіць цераз забістае. І калі гэтага не здольны ты зрабіць, то, калі ласка, не займайся лепш палітыкай. Я не збіраюся вот на гэтых выбарах нікога не заклікаць ні з таго лагера, ні з гэтага, нікога не крытыкаваць, просто рабіць сваю справу. Персанальна я ні да каго не маю прэтэнзій і не збіраюся агітаваць іх там уступаць у нацыянальны беларускі кангрэс, хоць умова нашай падтрымкі любога іншага кандыдата, магчымага ад там апазіцыі, палягае на тым, што ён ёсць сябар. І ўсё ж такі, спадарства, ці ёсць шанец на тое, што будзе адзін кандыдат? Паслухайце, як только беларусы ўцямяць, што ёсць рэальная пагроза страты айчыны, радзімы, як сёння хтосьці сказаў на этой прэсавай канферэнцыі, вы не пазнаеце гэтых людзей. Калі няма чаго баяцца, калі ці супакойваць, баяць казкі, ты будзеш як дзіця спаць. А ці ёсць увогуле шанец нейкі выйграць, калі няма выбараў фактычна ў краіне? Ну, сёння мы казалі пра гэта. Галасы я мушу лічаць, паўтарыць яшчэ,
што безумоўна выбараў няма, але ёсць унікальная сітуацыя. Унікальнасць этой сітуацыі паглядае ў адной рэчы кепскай і адной добрай. Кепская рэч это тая, што Москва вырашыла зачыняць стратны філіал. Это, для нас это пагроза, и она конкретная, и Москва уже не отчепится от Лукашенко. Будет придушивать марудно, революция або аннексия, и он никуда не денется, будет поступово сдаваться. Але есть одна новая, уникальная, становшая, вельмі позитивная речь, она полягае ў тым, что белорусское громадство соспело до переменов. 80% это выники социологических опытаний, хочуць переменов. Подавляющая большасць белорусов ненавидит Лукашенко. Люди хочуць незалежнасці. Это тыя рэчы, на якіх можна ствараць пратэсную і кансалідаваць большасць. І хто гэтую пратэсную большасць кансалідуе, павядзе за сабой не толькі на выбары, той і, скажем, зменіць сітуацыю ў краіне. Мы бачым у гэтым ролі беларускі нацыянальны кангрэс, таму што больш ніхто і не прэтэндуе на гэтую ролю. Калі коротка, ці ёсць шанец мірных пераменаў у Беларусі? Ёсць. Ёсць. І вы мне не далі даказаць. Я сказаў, я абдымуся хоць нават з чортам, каб засталася Беларусь. Але чорт мусіць сказаць, што ён чорт. І сказаць, якія за ім грахі. І тады у мяне не будзе маральнай праблемы паміж людзьмі, якія лічаць падтрымкі тых людзей, якія лічаць, што можа быць насамрэч аб'яднацца на сённяшні дзень улады дзеля нечага большага. Але дзеля гэтага улада, у рэшце рэшта, у нас она вядома якая і як называецца, павінна прызнаць, што ягоная палітыка, менавіта ягоная палітыка, і прывяла да таго, да чаго прывяла. Ну што ж, а як мы будзем на гэта глядзець? Это ўжо справа часу. Справа часу. І наша задача на сённяшні дзень 3% па даследаваннях это не так мала, якія гатовыя бараніць нашу краіну са зброяй у руках. 3%... Не 3%, Владимир Прокопович, а 18%. Это 3% іншыя, да, 18%. Это мільён. Абы не давялося. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову.